баранавічых упершыню праведзена рэспубліканская спартакіяда па боксе сярод прафсаюзных школ. Спаборніцтвы прайшлі ў доме фізкультуры на базе спецыялізаванай дзіцячай-юнацкай школы, алімпійскага рэзерву, прафсаюзаў, па спартыўнай гімнастыцы і боксе ліку удзельнікаў каманды з усёй рэспублікі ў складзе каманд юнакі 1999-2000 гадоў нараджэння, якія прадстаўляюць розныя вагавыя катэгорыі. З ся трох спартсменаў 13 прадстаўнікі баранавіча, сярод іх тых, хто займаецца боксам літаральна годва і ўпершыню на турніры такога ўзроўню, а таксама прызёры пераможцы абласных і рэспубліканскіх турніраў. Прадстаўнік Баруйска Яўген Жлоббіч у мінулым годзе ў сваёй вагавай катэгорыі стаў першаму вобласці і трэцімуРспубліцы подеяться на перамогу и теперь кссом я занимаюсь 12 лет достаточно хорошо боксирую как мне кажется соревнованием к этим я не ну, готовился и очень рад что я них попал зал красивый ринг тоже неплохой надеитесь на победу колу бокса, дзе праходзіць спаборніцтвы можназваць візітнай карткай баранавіча. Яе падапечныя не толькі станавіліся пераможцамі і прызёрамі рэспубліканскіх спаборніцтваў, але і падымаліся на еўрапейскі п'еддыстал. Вялікія надзеі на сваіх спартсменаў складае кіраўніцтва школы з адкрыццём новай залы. На рамонт якой і абсталяванне было затрачано больш за 800 мільёнаў рублёў. Мы очень довольно такой баой вы сами видите что здесь все прекрасно я надеюсь что будущем здесь будут и чемпионы курбановые релихивы будут еще так что мы очень надеемся очень приятно о том что в наш зал возвращаются наши ученики тоже селява и максим тоже лобаов З... милюша зима они в этом зале вырастли как спортсмены сейчас вернулись и уже сегодня они будут продолжать работать и их даже их ученики сегодня будут на аренге будем надеяться с вводом этого объекта в строй все-таки у нас уровень значительно вырастет и бокса и у нас есть уже представитель команды олимпийской федерации профсоюзов который в является членом нацыянальной каман і в общем он пообещал на адкры зала, что примет участие в алімпійскіх играх, которых пройдутжанеры. Поэтому будем надеяться на это. Па выніках трох дзён спаборніцтваў першае месца заняла кама Магілюўской школы бокса, другой баранавіцкай і третье витебской. З 13 бараныцкіх спортсменаў 5 сталі пераможцамі ў розных вагавых катэгорых.